Благавешчанне Прасвятой Багародзіцы свята прысвечанае добрай вестцы, якую юная Дзева Марыя атрымала ад архангела Гаўрыіла аб тым, што яна стане Маці Божай. Страсная субота, ці як яе яшчэ называюць вялікая, насупраць дзень маўклівага смутку і разважанняў аб пакутах Хрыста і часе да ўваскрэсення. Такім чынам, у адзін дзень сышліся дзве супрацьлегласці – горыч смерці і радасць новага жыцця. А ў апошні раз гэтыя дні ў царковным календары супалі ў 2007 годзе. Сегодня редкий случай, когда праздник Благовещения совпадает у нас с Великой Субботой. И в нашем храме сегодня тоже благая весть и Благовещение. Более года мы ждали того, чтобы из Ватопецкого монастыря на Святой горе Афон нам передали на постоянное хранение в храм икону Божьей Матери Всецарица, которая помогает людям, страдающим в наше время очень распространенной онкологической болезнью. И эта икона прибыла к нам именно в день Благовещения, и мы видим в этом великий знак. Напярэдадні ў Великую суботу, апошні дзень паста, вернікі асвячаюць у храмах велікодныя стравы. Усё прызначаецца і да святочнага стола. Этот праздник, в принципе, у нас в семье отмечается, как я себя помню, с тех времен. Мы собирались большой дружной семьей у бабушки, у хранительницы традиций, накрывали стол и все вместе отмечали этот великий, светлый праздник. Традиция предков, поддерживаем все христиан, православная христианская вера. Самый главный праздник в нашей жизни. Христос воскрес, воистину воскрес. Радостно на душе очень, светло. И пусть все время так будет у нас. У ноч суботы на нядзелю пройдуць адны з галоўных службаў. Менавіта гэтая літургія будзе знаменаваць уваскрэсенне Хрыста з мёртвых. Вялікдзень для хрысціян – крыніца веры і да нашых дзён. Пасля ўсяночных велікодных службаў у нядзелю святочныя набажэнствы пройдуць ва ўсіх праваслаўных храмах Беларусі. Уваскрэсенне Хрыстова – аснова і вянец праваслаўнай веры, першая і самая вялікая ісціна, якую пачалі прапаведаваць апосталы. Пачынаючы з гэтага дня праваслаўныя вернікі будуць вітаць адзін аднаго словамі аб тым, што ўваскрэс Ісус Христос. Сам жа Вялікдзень – наше ўласнае ўваскрэсенне, гаворыцца ў свяшчэнным пісанні.